Дзень пі гэта як бы любімае свята розных матэматыкаў, фізікаў, агулам гікаў па ўсім свеце. Гэта не толькі як бы амерыканскае свята ці польскае. Яно як бы адзначаецца кожны год 14 сакавіка, бо менавіта так выглядае запіс месяца і дня ў амерыканскім календары 3.14. Дарэчы, тут адзначу, што кульмінацыя свята прыпадае на гадзіну ночы. 1 гадзіна 59 хвілін 26 секунд. Это вось да заўвагі можна ўзяць. Калі паслядоўнасць, это супадае з паслядоўнасцю лічбы. Вельмі падабаецца. Польша гэта вельмі матэматычная краіна. Тут з вялізнай павагай адносяцца да матэматыкі, і ў іх ёсць чым ганарыцца. Вось, таму, безумоўна, дзень пі яны таксама адзначаюць яго в асноўным у межах Варшаўскай палітэхнікі, вось Кракаўскай палітэхнікі, там даволі сур'ёзна да гэтага ставяцца. Больш малыя такія вось нейкія універсітэты таксама гэты дзень адзначаюць. У Польшы 12 сакавіка дзень матэматыкі, дарэчы, адзначаецца. Таму часцей гэта ўсё ідзе такім нейкім шэрагам. 12, 13, 14 гэта як бы агульнае такое агульнае матэматычнае. Што датычна таго, ці можна як можна беларусам у Польшы азначыць это свята, тут ёсць як азначыць. Па-першае, напрыклад, можна шэраг 12-14 прыпадае святкаванне таксама дня народжання вядомага польскага матэматыка Вацлава Сярпінскага, ці сурвэтка Сярпінскага называецца. Гэта такі адмысловы фрактал, вельмі пазнавальны, які часта выкарыстоўваюць у розным дызайне нават. Сярпінскага палякі вельмі любяць, вельмі паважаюць. Все амаль матэматычныя алімпіяды польскія, яны носяць яго імя. Так вось, у гэты дзень можна, прынцыпе, хаця бы паглядзець, што гэта за фрактал, хто такі Сярпінскі, паглядзець, якія варыяцыі яго фракталаў існуюць. Гэта вось таксама можна аднесці да верагоднага святкавання дня пі. Па-другое, ёсць такі цікавы польскі, мастак, назовем яго так, Марцін Кшывінскі, калі не памыляюся, у яго ёсць серыя вырабаў такіх мастацкіх, якія называюцца пі Digital Art. Там малюнкі, звязаныя менавіта з пі, вельмі цікава, вельмі прыгожыя такія малюнкі. Вось можна паглядзець і нават набыць яго, ёсць прадукцыі. Можна вывучыць вершык. Ёсць такая польская паэтка Слава Шымборска. У яе ёсць вершык, называецца Лічба пі. Вось гэты вершык можна вывучыць. І нарэшце, калі, напрыклад, хтосьці знаходзіцца ў Варшаве і любіць спацыраваць, то можна схадзіць на крыжаванне вуліц Канструктарскай і Совак. Макатуе ёсць такое. Там знайсці ронда лічбы пі. Пашпацыраваць па гэтаму ронда. У ЗША, напрыклад, свята пі святкуюць, у іх слова пірог і пі вымаўляецца аднолькава. Таму яны святкуюць у асноўным гэта ў гастранамічным сэнсе. Усходнееўрапейскі, так бы казаць, падыход мне болей падабаецца. Калі людзі цікавяцца менавіта матэматыкай, лепш накіраваць свой погляд менавіта на еўрапейскае святкаванне гэтага свята, чым на амерыканскае. Так, і беручы вось гэтае карэнне амерыканскае гэтага свята, як вы думаеце, ці ёсць у беларусаў такая матэматычная з'ява, ці цікавостка, ці матэматык, які таксама можа стаць такім, такой падставай для такога дня святкавання, каб, можа быць, палепшыць вобраз беларусаў увогуле ў Польшы, у свеце, ці наадварот, гэта прыходзіць лагічна, калі ўжо пачынаюць паважаць больш народ, бачыць яго сярод грамадства, то тады ўзяецца цікавасць такіх дзён, і людзі самі пачынаюць шукаць, а што там цікавага ў народа. Ці тут трэба і там, каб была такая вось актыўнасць. Я лічу, што народ, канешне, чалавецтва, калі разглядаць як чалавецтва, то ўсе павінны паважаць усіх. Але калі глядзець на рэчы рэальна, то людзей не паважаюць проста за тое, што яны людзі, на жаль. Людзей паважаюць за меж. Таму і беларусам увесь час трэба думаць, які пасыл яны нясуць з сабой. Ці гэта гаротнасць, якую ім навязвала вось гэта акупацыйная ўлады ўвесь час. Беларусы не нясуць нейкі навуковы сэнс. Беларусы павінны зразумець, якія сэнсы яны хочуць несці свету. Гэта вельмі важліва. Палякі, у іх зразумелая гэта цікавасць да іх матэматыкаў, выбітнейшых матэматыкаў, цікавасць да той жа Марыі Складоўскай-Кюрі. Палякі гэтым ганарацца, палякі нясуць гэты пасыл, што ў іх ёсць вось такая навуковасць, хай яна не агульная па нейкім сегментам навук, але яна ёсць. Беларусы як-то на гэтым не канцэнтруюцца.
Я вось увесь час як бы адзін такі фактычна, напэўна, крыкун, які ўвесь час звяртае ўвагу на нашага выбітнага беларуса, на новагручаніна, на Барыса Кіта. Я ўвесь час кажу, што як бы трэба больш папулярызаваць тое, што рабіў Кіт. У яго, дарэчы, 6 красавіка дзень нараджэння, то есть адносна не ўжо хутка. Ну, зараз мы жывём у час тэхналагічны, у час тэхналогій, калі навука, тэхналогіі менавіта выходзіць на першае месца, яны будуюць свет. Што ў гэтым сэнсе могуць прынесці беларусы? Вось што яны павінны несці? Гэта патрэбна абмяркоўваць, гэта патрэбна высвятляць агулам грамадства, кожнаму паасобна. Таму што проста як вось эту гаротнасць, тое, што беларусы як бы згвалтаваны народ, згвалтаваны вось этой злачыннай уладай, як бы, ну, гэта ж не той пасыл, які, ну так, людзі падтрымаюць на эмоцыях аднаразова, але доўгатэрміновай перспектыве, ну, гэта не тое, пра што хочацца гаварыць увесь час. Гаварыць увесь час трэба пра нешта добрае, светлае, тое, што рухае нашу цывілізацыю наперад. Вось гэта патрэбна шукаць, гэты сэнс патрэбна шукаць усім беларусам, як бы, і ў першую чаргу для сябе.